Слава Тебе, Господи, Дорогие братья и сестры, сегодня мы почули с вами такое, с одного боку, звичайное Євангеліє, бо там не было никаких там таких маляўнічых падзеяў, як, например, у минулую неделю, когда Христос оцалял опанованного злым духом, там свиньи у мора кидались, и было так все демонстративно, и все так было яскраво. А у сегодняшнем Евангелии Христос просто приходит у свой город и оцеляє чоловіка. Чоловіка паралізованого, чоловіка, який був вельми хворий, який не мог рухатися, який не мог ходити, який не мог нічого робити, який був просто обузою для своїх ближніх. І Христос дає йому здоров'я, вертає йому здоров'я. Але адмітність сьогоднішнього оцелення, на яку, я думаю, кожен з вас звернув увагу, у тим, що Христос не просто каже йому «будь здоровий», не просто каже йому «встань і ходи», не просто каже йому «оцелися», але каже йому «даруються тобі грахи твої». І для нас, християнов, гэтая фраза, яна якби не має особливо такого якби моцної такої вимови, яка яна мела у часи Ісуса Христа. Бо мы, христиане, призвичаилися до того, что есть споведь, мы приходим до некого человека, який называется святар, и этот человек нам говорит, даруются тебе грахи твои. Але, коли докладнее говорить, он не так говорит. Он говорит, и я, недостойный святар, уладою мне данную, пробачаю тебе грахи твои у имя Отца и Сына и Святого Духа. И это важная заувага, тому что святар насуперак этим нашим перакананням, насуперак нашей такой якби звичайному нашему призвичаенню, и он не от себе пробачает эти грахи, он не каже, что я пробачаю тебе грахи, он каже, что Бог тебе пробачає, а я пробачаю тою владою, яку мені Бог дав. І ось але ми до этого призвичаємося, тому коли Христос каже у Євангелії, що я пробачаються грахи тобі, чоловік, то для нас це нічого дивного. Але у старожитные часы, у часы Иисуса Христа, люди вельми добро усведомляли, что значит эта фраза, что значит грех. Грех – это порушение Божьего приказания. Грех – это не образа Иисуса Христа, это не образа человека, не образа певной особы. Грех – это образа Бога. А кожную образу может даровать кривду, образу, некие деяния супротив когости может даровать только той, кого образили. Грех может даровать только Бог, бо грехом мы ображаем Бога. Так, есть некая певная кривда, якую мы робим при этом человеку, але в першу чергу грех дотичить Бога. И коли мы говорим, что Христос пробачає грехи, то мы тем самым так само говорим, что Он Бог, что Он не просто некая певная особа, что Он той усімогутний, той творця сусвету, про якого ми читаємо у Святому Писанні, що Він особа Святої Троїці, особа Бога, триодиного Бога, про це ми добре ведаємо. Але вернемося до дарування грехов. У сьогоднішньому Євангелії вельми бачите яскраве це дарування грехов, пробачення грехов, яке робить Христос, і воно зв'язане з оцеленням того чоловіка, якого принесли до Христа. Христос каже, пробачаються тобі грехи твої, і чоловік устає і починає ходити, становиться здоровим. І бачите, ось, для нас ось це пробачення грехов часто має некую таку формальну моць, часто має просто некую таку, навіть моці і немає. Прийшли до святара, нечто сказали, як мені розповідали колись люди такі, які удивилися з цього факту, якби там були обурені, що хтось когось там з їх знайомих навчав, ти пойди до сповіді, скажи йому там неку святару, неких там пару слов, пару грехов своїх, і він тобі дасть там неку покуту, і ти пойдеш собі. І часто ми, звісно, може не свідомо, але ця наша сповідь, вона у гэтым-то і заключається, що ми приходимо, говоримо Богу пару грехов, святар нечто там так само нам говорить некую молитву, і ми йдемо. І ми не бачимо всієї тої моці, якою дає нам дарування грехов, яке ми отримуємо у сповіді. Не бачимо того, що відбувається з нами на самій справі. Ці повинно відбутися з нами на самій справі. Бо бачите, у сьогоднішньому Євангелії, я ще раз повторю, чоловік паралізований, устає, починає ходити.
Колькі разоў у жыцці мы бываем паралізаванымі, не фізічна, духова, псіхалагічна, не ведаю, можа быць і фізічна паралізаванымі, але не ў тым сэнсе, што нам там пазваночнік зламаўся і мы не можам рукой і ногой зварухнуць, не можам неяк так, але ляжым і не ведаем, што рабіць нам, ну не можам падняцца, ну не можам неяк там рухацца. А я уже не кажу про психологию нашу, ці про духовность нашу. Духовно не можем рухаться наперед. Духовно не можем неяк там развиваться. Психологично не можем развиваться, потому что мы зациклились на неких своих психологичных проблемах. Что робить? У першую чергу позбавиться от своих грехов. Я не кажу, что это будет панацея от всех наших бедов. Что вот мы пошли до споведи, посповедались и отцалились. Нет. Але у першую чергу, я думаю, трэба ацаліць наши адносіны з Богом. Бо Бог – гэта крыніца жыцця. Калі мы амаль мёртвыя, ці калі мы мёртвыя, то трэба да жыцця ісці. Калі наш телефон разражаецца, мы яго хутка тыкаем у гэты провод, каб ён зараджаўся. Давайте не будем заражать наши телефоны. Давайте будем просто их там трымаць, ось так вот, як яны ёсць, і спрабаваць па них звоніць. Спробовать там користаться интернетом, спробовать там, не ведаю, робить фотоздымки. И будем здивляться, чему у нас не отрывливается это, чему я там 80 раз натиснул на кнопку, а фоток нема никаких. Ну, я не заражал телефон уже 2-3 дня, але это ж не причина. Так само и с нашим духовным жыццём. Калі мы яго не зараджаем, калі мы з Богом не контактуем, калі мы не перарываем, не бурым гэтую сцяну наших грахоў, якая ёсць паміж намі і Богом, то ў нашым жыцці, ну, я сумнеюся, што штосьці будзе сур'ёзна і істотна мяняцца. Зноў жа, наше такое стаўленне да споведь, это не просто там панацея ад усіх бедаў, не. Павінна быць наше, канешне, шчырае жаданне. Шчырае жаданне прымірыцца з Богом і з бліжнім. Тое, пра што нам гаворыць катэхізіс. Пераламаць у сабе гэтае наше нежаданне спавядацца, гэтае наше нежаданне прасіць прабачэння. Мы павінны сабе шчыра ўсвядоміць, што мы Бога крыўдзім. Што грэх – гэта не просто нейкая такая, ну не ведаю, ну там парушэнне правілаў дарожнага руху там, дзе гэта нікому не пагражае. Так, можно проехать зараз на гэтую закрытую вуліцу і проехать по ёй, потому что тут нема рабочих, тут няма нічога, ну, может быть, у яму нейкую попадзем, але гэта уже наша праблема. Вось, але гэта нікому не парушае. З Богом по-іншаму, з грахом по-іншаму. Бог гэта асоба. Калі мы грашым, мы гэтую асобу крыўдзім. Асоба Бог і асоба мы. Калі нас крыўдзяць, нам крыўдна. Калі нас крыўдзяць, нам балюча. І калі нас крыўдзяць, мы чакаем, што той, хто нас пакрыўдзіў, папросіць у нас прабачэння. Мы чакаем, што гэты чалавек неяк усвядоміць сваю памылку. Мы чакаем, што гэты чалавек неяк выправіцца. Мы не чакаем, што гэты чалавек выправіцца ось цалкам. Нам не трэба, як часамі на споведзі людзі скардзяцца, што я паўтараю тыя самыя грахі, і я, вось, ну таму я, можа, і не спавядаюся, што паўтараю тыя самыя грахі, чакаю, пакуль я ад гэтых грахоў выпраўлюся. Дарагія маі, калі мы скажам нейкае крыўднае слово аднаму з нашых бліжніх, ці наадварот, калі нам скажуць крыўднае слово, мы не хочам чакаць, пакуль гэты чалавек, ну вот цалкам выправіцца і ніколі нікому не будзе крыўднае слово казаць. Не, мы чакаем, што гэты чалавек прыйдзе і за гэтае крыўднае слово, якое ён сказаў, папросіць у нас прабачэння. Нам не трэба ягонага касмічнага выпраўлення, ягонага выпраўлення на ўсё жыццё, а трэба за гэтае канкрэтнае слово, каб ён папрасіў прабачэння. Тое самае і з Богом, дарагія браты і сёстры. За той канкрэтны ўчынак, за тое канкрэтнае слово, якое мы сказалі, нам варта пайсці і папрасіць у Бога прабачэння. Бо гэтым словом мы яго пакрыўдзілі, гэтым мы яго абразілі. На жаль, у нас у людзей ёсць такая дрэнная звычка, якую мы і на духоўнае жыццё наше пераносім. Ад гэтай звычкі трэба пазбаўляцца, з гэтым трэба змагацца. Калі мы кагосьці пакрыўдзім, мы не ідзем прасіць прабачэння. Мы чакаем, пакуль усё рассасецца. Пройдзе час, гэты чалавек забудзе, астыне, ён як бы неяк супакоіцца, ну і можна будзе без гэтага прабачэння працягваць нашы адносіны. Ну так, мы з Богом таксама так часто зацягваем, таксама робім так.
Што вось, ну так, я зрабіў грэх, ну але я пачакаю, яшчэ пачакаю, а потым, можа, ну схожу, можа, на споwiedź, а можа, не схожу, можа, і так прызвычаюся і буду так жыць. Ну можна так жыць, можна, але крыўда застаецца. Уявіце сабе, калі б вас пакрыўдзілі так. Ну пачакалі бы, ну так вы бы забыліся, а можа і не забыліся бы, можа гэтая крыўда яшчэ застанецца дзесьці ў сэрцы. Мы яшчэ таму у Бога не просім прабачэння, што Бог для нас нейкая абстрактная асоба, ну это нейкі там дух, які там дзесьці ў сусвеце. Мы не можам яго, ну, навошта яго прасіць прабачэння, ну, гэта, ну, як бы там, ну, не ведаю, нейкая там сіла, якая там ёсць. Ну, сіла не крыўдзіцца, сіле не баліць. Баліць, дарагія браты і сёстры, таму што Бог гэта не толькі сіла, гэта не толькі творца, гэта не толькі ўсемагутны дух, гэта таксама Христос, які памёр за нас на крыжы. І мы тут у капліцы з вами на кожнай літургіі бачым, чаго каштавалі нашыя грахі. Мы бачым гэты крыж, які ў цэнтры нашай капліцы, які галоўная ікона нашай парафіі, галоўная, можна так сказаць, на што скіраваныя нашыя вочы падчас літургіі. Гэта нашыя грахі гэта зрабілі. Гэта не зрабілі там гэтыя жаўнеры, не зрабілі там, не ведаю, нейкія там улады, не зрабілі фарысеі, не зрабілі садукеі, не зрабілі габрэі. Не, гэта нашыя грахі гэта зрабілі і робяць. Самае страшнае, што яны робяць гэта кожны раз зараз, вось, калі мы грашым і калі мы за гэта не просім прабачэння. За гэта, вось, дарагія браты і сёстры, нам трэба ў яго прасіць прабачэння, не адкладаючы споведь, не адкладаючы нашае пакаянне, не адкладаючы нашу змену. Хочам змяніцца цалкам, давайте пачынаць ад споведзі, а не заканчваць споведзю. Не прыходзіць да споведзі тады, калі мы ўжо такія будзем усе хорошыя, калі мы будзем добрыя, прыйдзем, скажем, ну так, я калісьці грашыў, але зараз я такі добрый. Так не атрымаецца, дарагія браты і сёстры. Альбо атрымаецца, але гэта будзе яшчэ адзін грэх, яшчэ адна крыўда. Калі вас пакрыўдзілі, а потым адкладалі прабачэнне, папрасіць прабачэння, то для вас гэта была бы другая крыўда ўжо. Так само і для Бога. Таму, дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелие гэта Евангелие, якое гаворыць пра цудоўную моц прабачэння грахоў, якая вярнула чалавеку здароўе. Давайте мы будзем таксама пра гэта памятаць, і каб вярнуць сваё духоўнае здароўе, каб рухацца нам наперад. Можа быць, пазбавіцца ад нашых фізічных хваробаў, можа пазбавіцца ад нашых псіхалагічных комплексаў, але ў першую чаргу пазбавіцца ад нашай духоўнай хваробы, ад граху, каб духоўна рухацца наперад, каб быць бліжэй да Бога. Таксама, каб Бога не крыўдзіць, каб Бога папрасіць прабачэння за ўсё тое, што мы яму зрабілі, і каб не трываць у гэтай крыўдзе, якую мы Богу зрабілі, але вярнуцца да нармальнага нашага духоўнага стану. Вярнуцца, ведаеце, які гэта цудоўны стан, калі ты з кімсьці пакрыўдзіўся, а потым папрасіў яго прабачэння, ці ён папрасіў цябе прабачэння. Хочаце такое перажыць? Калі ласка, мы можам гэта перажыць, папрасіўшы прабачэння ў Бога у святой споведзі. Амінь.